Дхаммапада. Раздел 19. Праведны. Не завецца справядлівым, хто спяшаецца з высновай. Той мудрэц, хто спраўна ўзважыць, як дабро, так і благое, неўпярэджана, няспешна, справядліва іншых судзіць. Гэткі дхаммы абаронца слушна праведным завецца. Мудрацом не ўправе звацца той, хто слоў не ашчаджае, хто без спеху, гневу, страху слушна мудрацом завецца. Невялікі знаўца дхаммы той, хто слоў не ашчаджае. Іншы, нават троху ўчуўшы, тут жа бачыць дхаммы сутнасць. Вось такі ёсць знаўцам дхаммы. Ён ад ісціны не збочыць. У старэйшыны трапляюць не за валасы сівыя. Хто без мудрасці сівеўшы, той жыццё прамарнаваўшы. Верны праўдзе, верны дхамме, стрыманы і негвалтоўны, хто заган пазбыў, хто мудры, той старэйшынам завецца. Ні прамовы чалавека, ні прывабнасць не прымусяць паважаць яго, калі ён себялюб, ілгун, зайздроснік. Той, хто гэтага пазбыўся, вырваў з коранем заганы, перамог сваю нянавісць, той завецца справядлівым. Нават голаў пагаліўшы, хлус манахам не зрабіўся. Не скарыўшы гнеў і прагнасць, ён манахам быць не можа. Хто са злом вядзе змаганне, як з малым, так і з вялікім, хто яго перамагае, той манахам можа звацца. Той не ёсць яшчэ манахам, хто па міласціну ходзіць і выконвае абрады. Не яны манаха робяць. Хто ж ад гора і шчасця свету адсланіўся безграхоўна, зразумеўшы свет да рэшты, той манахам можа звацца. З дурня і невука маўчанне мудраца яшчэ не зробіць. Мудры той, хто як бязменам слушна вартасць вызначае. За ўхіленне ад благога мудры мудрацом завецца. Хто спазнаў абодва светы, заслужыў найменне мудры. Той не ёсць высакародны, хто жывым істотам шкодзіць. Негвалтоўным да жывога мусіць быць высакародны. Ні з выконвання абрадаў, ні з сваіх глыбокіх ведаў, ні з самадхі дасягнення, ні з таго, што спіш самотны, ні з выгодаў устрымання, недаступных свецкім людзям, ты, манах, не надта цешся, як заганы ў мыслі маеш.